Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра возера Нарач. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Гісторыя назвы найбуйнейшага возера Беларусі. Даследчыкі кажуць, што Нарач гэта ад слова нарачонае. Вобразна, легендарны, можа. Мне асабіста вельмі падабаецца гэта легенда. Нарач, нарачоная, вось гэта як бы такі сімвал нявесты. Экалогія нарачанскага краю. Вялікая плошча возера, дзесьці каля 80 квадратных кіламетраў. То бок, каб мы разумелі, што гэта ў даўжыню 13 кіламетраў, а ў шырыню 10 кіламетраў. Гэта вялікая такая водная прастора, найбольшая глыбіня 24 метры і сярэдняя глыбіня 9-13 метраў. 20 відаў рыбаў, вялікая колькасць там птушкі азёрнай, вялікая флора, шэраг ёсць раслінаў, якія ўнесены нават у чырвоную кнігу. І, канешне, курортная зона. Возера Нарач у гісторыі. У гісторыі ёсць некалькі такіх важных эпізодаў, звязаных з возерам Нарач. Першы эпізод – гэта Першая сусветная вайна, калі казаць знакамітая нарачанская аперацыя. Нарачанская аперацыя расійскіх войскаў, якія спрабавалі ўратаваць французаў ад нямецкага наступу. У 1916 годзе пачаўся нямецкі наступ на горад Верден. Калі б немцы захапілі Верден, быў шлях на Парыж бы быў адкрыты. Відавочна, што патрэбна было адцягнуць нямецкія сілы ад гэтай французскай крэпасці, і расійскія два франты, заходні і паўночны, яны прынялі наступ. Ён працягваўся 12 дзён у сакавіку 1916 года. У ім удзельнічалі даволі вялікія сілы з расійскага боку, каля 400 тысячаў жаўнераў, афіцэраў. Яны пачалі свой наступ у раёне возера Нарач. Мясцовасць балоцістая, мясцовасць вельмі складаная для веснавога наступу, таму што проста гразка і не можа ісці там тэхніка. Ужо той час была і тэхніка, і аўтамабілі былі, танкі нават былі. Можа, на тых фронтах танкаў асабліва не было, але аўтамабільная тэхніка не магла проста ісці. Нямецкае войска было значна меншае, разы ў 4 меншае, але немцы даволі эфектыўна абараняліся. У выніку наступ ён пацярпеў паразу, загінула 278 тысячаў расійскіх жаўнераў і больш за 20 тысячаў нямецкіх жаўнераў. Это ўсё на берагах возера Нарач адбывалася, у тых ваколіцах. І паўстанне рыбакоў 1935 год. З 35 па 39. Рэч у тым, што у Польшчы, тады возера Нарач было ў міжваеннай Польшчы, у 1932 годзе быў прыняты закон пра нацыяналізацыю ўсіх вадаёмаў. То бок, гэта ўжо было не прыватнае, але дзяржаўнае. І дзяржава, каму хацела, здавала ў арэнду. І вось яна здала ў арэнду такому прадпрымальніку, скажем так, польскаму прадпрымальніку Яблоноўскаму, які рэзка змяніў умовы рыбнай лоўлі. І рэч у тым, што некаторыя рыбакі, якія жылі з гэтага промыслу рыбнага, яны апынуліся на мяжы жабрацтва. Ездзіла паліцыя на маторных лодках, глядзела, хто колькі злавіў, і калі там нейкія былі перавышэнні нормы, адразу канфісковала ўсю рыбу і нават канфісковала сеткі. Каб мы разумелі, што рыбакоў было некалькі тысяч. Некаторыя даследчыкі пішуць, што да 5 тысяч рыбакоў было. У выніку яны разам з сем'ямі выйшлі на бераг возера і нават перакулілі гэтыя маторныя лодкі паліцэйскія. Ці там затапілі іх некаторыя. Улады не пайшлі на такі востры канфлікт, і яны прымусілі гэта прадпрымальніка змяніць умовы, аднак ён змяніў, пасля зноў назад адкруціў. І ў выніку гэта барацьба вялася на працягу 4 гадоў. Часам даходзіла да крывавых сутыкненняў. Нават Максім Танк гэтыя сутыкнення пісаў, таму што ён якраз з тых краёў гэта было на ягоных вачах. Таму у гісторыі ёсць пра што казаць. Возера Нарач у мастацтве і літаратуры. Мы павінны сказаць, што
якраз гэтымі гістарычнымі падзеямі, ну як мінімум 3 такія мастацкія творы звязаныя. Гэта 2 карціны паўстання на возеры Нарыч, гэта мастака Віталя Цвіркі, якая была створана ў 1957 годзе, і таксама карціна Кастуся Харашевіча была створана ў 60-е гады, забастоўка нарачанскіх рыбакоў. Вось якая апісвае гэтыя падзеі. І паэма Максіма Танка «Нарач». Вось Максім Танк, ён у 1937 годзе напісаў падзею пра тое змаганне рыбакоў, ну ён стварыў такі вобраз як змагання ўсяго беларускага народу за свае правы і свабоды у той час. У польскіх умовах яна не магла быць надрукаваная. Часопіс «Калоссе», у якім пачалі яе друкаваць, ён быў канфіскаваны. Некалькі нумароў было канфіскавана. І толькі пазней ужо у БССР гэта паэма яна выйшла цалкам. Гэта паэма, ён расцягнута на цытаты, ёсць асабліва маляўнічы верш Максіма Танка «Нарач», дзе ён апісвае прыгажосць. Ён вельмі любіў там адпачываць. Наша знакамітае возера ў турызме. Яшчэ ў 30-е гады, ці нават у канцы 20-х гадоў быў пабудаваны курортны пасёлак Нарачанскі. Там, дзе, ну, сённяшняй мовай кажучы, турбаза. А там, куды прыязджала эліта ўся з усёй польскай дзяржавы, таму што належала тады Нарач. Пачынаючы з канца 30-х гадоў, колькасць турыстаў рэзка ўзрастае. Нарач станавілася ўсё больш папулярнай. Савецкія часы ўжо была, ну, вельмі папулярнай нарачанскія курорты сярод пісьменнікаў. Там і Максім Танк, Міхай Слынькоў, Іван Мелеш, вось Аркадь Куляшоў, усе ехалі і апісвалі вось гэтую мясціну. Владзімир Караткевіч там быў, ну і шмат хто. Часы незалежнасці ўжо быў створаны нацыянальны парк Нарачанскі, які ахоплівае, ну, вялізную тэрыторыю разам з прылеглымі лясамі, з турбазамі, з усімі. І гэты нацыянальны парк, ён да гэтага часу, ну, такі прываблівае сабе шматлікіх турыстаў. Андрусь, вы ўжо запланавалі паездку на Нарач? Вось добрае пытанне. Асабліва пасля гэтай перадачы мне вельмі хочацца наведаць гэта самае вялікае і самае прыгожае возера Беларусі. Таму паспрабую, ну, прынамсі ў наступным годзе здзейсніць гэту мару. Нарач займае першае месца сярод азёр краіны па празрыстасці і чысціні вады. Наша размова была пра самы вялікі натуральны вадаём сінявокай. Называюць яго беларускае ці віленскае мора. Тут на працягу гісторыі людзі займаліся рыбным промыслам, стваралі месцы адпачынку, будавалі курорт і круглагадзічныя здраўніцы. Сёння спалучаюцца прыродаахоўны падыход і курортная інфраструктура. Нарач з'яўляецца прыродным ядром нацыянальнага парка Нарачанскі, а разам з азёрамі Мястра і Баторына утварае нарачанскую групу азёр. У возеры жыве 25 відаў рыб, самымі каштоўнымі з'яўляюцца вугор і шчупак. Шматлікія віды жывёлага і расліннага свету знаходзяцца пад аховай. Нарачанскі рэгіён прываблівае турыстаў на адпачынак і аздараўленне. Можа, і мы апынемся сярод іх. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брест 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!